Процягваем выпуск. У Мазыры открылася новая вытворчасць. Тут здадзены ў эксплуатацыю пілетны завод. Завод пабудаваны ў рамках выканання даручэння прэзідэнта Беларусі аб павышэнні эфектыўнасці выкарыстання лясных рэсурсаў. Міністэрствам лясной гаспадаркі распрацаваны адпаведны план, які прадугледжвае адкрыццё ў Беларусі 6 пілетных заводаў, два з якіх на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Пілеты лічацца самым экалагічна бяспечным відам паліва, які можна атрымліваць з адходаў перапрацоўкі ці нізкая якаснай драўніны. Гэта экспартна-арыентаваная прадукцыя, запатрабаваная на сусветных рынках. Што тычыцца мазырскага завода, то ён з'яўляецца самым вялікім у Гомельскай вобласці. Мы далі свабоду руководзіцелям арганізацыі в прыняцці рашэння. Во многом это основывалось на наличии сырьевой базы в каждом регионе, на их объемах переработки, на логистике, финансовом состоянии. И ввиду наличия вот этой свободы, каждый руководитель волен был выбирать производство, оптимальное для вот, организации, которую он возглавляет.